Столбов и фонарей здесь нет. Фонарь присутствует только на автобусной остановке Пионерская и на противоположной стороне. Поворот очень опасный, достаточно скользко в зимнее время суток и освещения нет. Утром большой наплыв детей. Крик души молодой маці Святланы. Жанчына нядаўна разам з сям'ёй пераехала ў новабудоўлю ў Чонках і сутыкнулася з праблемай – адсутнасцю вулічнага асвятлення. Гамельчанка звярталася ў мясцовы сельсавет, але сітуацыя не змянілася. Прычым клапоціць яна далёка не толькі Святлану. А таму было вырашана патэлефанаваць на прамую лінію да губернатара. У нас на остановке Октябрьская до остановки следующей, там метров 300-400 до Октябрьской, ни одного фонаря. Вот над остановками фонари есть, а в этот промежуток фонаря ни одного нет. Як азначыў Іван Крупко, у краіне існуюць сацыяльныя стандарты і дзейнічаць трэба ў адпаведнасці з імі. У ходзе дыялогу маладая маці папрасіла губернатара арганізаваць таксама дадатковы рэйс грамадскага транспарту з савецкага раёна Гомеля, а таксама адрамантаваць у Чонках пешаходныя дарожкі побач з прыпынкамі. Посмотрим, с транспортом посмотрим, а по освещениям тоже проанализируем, что там за ситуация с тротуаром. Ну, понятно, что существуют социальные стандарты, там на каждый фонарь не будет гореть, но подсветка, если есть тротуарная дорожка, есть там движение детей по населенному пункту, мы все это организуем и будем работать. А вось фермер са Століншчыны плануе развіваць сваю гаспадарку на тэрыторыі Жыткавіцкага раёна. Ва ўласнасці мужчыны 15 гектараў, прыярытэт агародніна, гуркі, капуста, буракі. Зараз фермер жадае атрымаць зямлю для саду. Як азначыў Іван Крупко, разабрацца ў гэтым пытанні патрэбна ў снежні, каб мужчына мог спакойна прыступіць да працы. Нам нужны, чтобы шло развитие сада. Сад не потащишь никуда, если он тут заложен. Не засталося па-за ўвагай пытанне гарадской інфраструктуры. Забудоўля вуліцы Барыкіна – адна з самых нашумелых навін у абласным цэнтры. Гаспадары ўласнага дома звярнуліся да губернатара з нязгодай са зносам будынка. Як азначыў Іван Крупко, зараз спецыялісты працуюць над дэталёвай планіроўкай. Як будзе гатовы канчатковы варыянт, інфармацыю данясуць да насельніцтва. Тацяна Піменёнкава, Валерий Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».